Зрывать хотела роскоши цвет, а наше сердце зваблено у свет. Зрывать хотела роскоши цвет, Божие сердце кровью залито, вянком колючим стерня сповита. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Езу безмежа Твоя до нас милость, в сердце открытым у Твоим змястилась. У нашее сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости Той. У наше сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости Той. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. З Духом Твоим. Задуму серця Ягоного тривають з покоління у покоління, каб уратувати від смерті їх душі і живіть їх у час голоду. Брати і сестри, з вами антифони розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, першу п'ятницю місяця, коли віддаємо пошану святейшому серцю Єсуса Христа. Дякуємо за безмежную любов Ісуса Христа до кожного з нас, до кожного чоловіка, за Його безмежную милосердність. Так само сьогодні хочемо перепрошати першу п'ятницю місяця за гріхи наші, а так само за гріхи усього світу. На початку святої мші представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. Я цю святую мшу оферую інтенції святої пам'яті Полонии Мисевич и за померлого Петра Бернацка, просячи для их об радости вечного життя у Володарстве Божьем. На початку святої мши перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Помолимся. Милосердный Боже, Ты у сердце Твоего Сына, зраненным нашими грехами, открываешь для нас невычерпные скарбы любови. У учеников мы отдано Ему служили, и таким чином могли принести належное перепрошение за наши провины. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читание книги «Бытия». Сара прожила 127 годов. Померла Сара у Кирьят-Арбе, это значит у Хевроне, у земли ханаанской. И пришел Авраам голосить по Сары и оплакивать ее. Устал Авраам от померлой своей и казал сынам Хета: «Я вас, пришелец и чужеземец, дайте мне во властность место для могилы помеж вами, как поховал я померлую мою». После этого Авраам поховал Сару, жонку свою, у печоры на поле у Малхеле, насупроть Мамре, это значить у Хевроне, земли ханаанской. Авраам уже состарився и был старечий годов. Пан благословил Авраама во всем и сказал Авраам слузе своему старейшему у доме ягоным, який керовал усім, что у его было: поклади руку свою под стягно мое и поклянися мне Паном, Богом небесом и Богом земли, что не возьмешь сыну моему жонки с дочек Ханаана, сирот яких я живу. Але пойдешь у землю мою, на родиму мою, и возьмешь жонку сыну моему Исааку. Слуга сказал ему: може, не захоче гэтая жанчына ісці со мной у гэтую землю? Ці павінен я вярнуць сына твайго ў землю, з якой ты выйшаў? Авраам сказал ему: гляди, не вяртае сына майго туды. Пан Бог небесаў, які забраў мяне з дому айца майго і землі нараджэння майго, які гаварыў мне і які прысягнуў мне, кажучы: потомству твайму дам гэтую землю. Ён пашле анёла свайго перед тобою, и ты возьмешь жонку сыну моему оттуль, калі ж не захоча жанчына ісці з тобой, ты будешь вольны от гэтай прысягі, толькі сына майго не вяртай туды. Праз некаторы час Ісаак вяртаўся ад студні Лахай Роі, бо жыў землі Негеб. Калі пачала вечарэць, Ісаак, засмучаны, пайшоў у поле і, узняўшы свае вушы, убачыў, што ідуць вярблюды. Ребека поглядела и убачила Исаака, сышла с верблюда и сказала слузе: хто гэты чалавек, які ідзе па поле насустрач нам? Слуга адказаў: гэта мой гаспадар. Яна ўзяла пакрывала і закрылася. А слуга расказаў Ісааку пра ўсё, што ён зрабіў, і ўзяў яе Ісаак у шацёр Сары, маці сваёй,
и взял Ребекку, и она стала его жонкой, и покахал ее, и сутешался Исаак после смерти своей матери. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, бо Он добрий. Хвалите Пана, бо Он добрий. Хвалите Пана, бо Он добрий, бо навеки милосердность Ягоная. Хто розкаже про могутність Пана, обвістить усю хвалу Ягоную. Хвалите Пана, бо Он добрий. Щасливі, хто заховує право і завсюди чинить справедливость. Пам'ятай про нас, Пане, у прихильності до свого народа. Хвалите Пана, бо Он добрий. Наведай нас у Твоїм збавленні, каб ми убачили щастя Твоїх вибраних, каб тешилися радостью Твоего народа, каб хвалилися Твоей спадщиной. Хвалите Пана, Он добрий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прийдіть до мене усі, спрацьовані і обтяжарані, і я супокою вас, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі Езус праходзіў, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні па імені Мацвей, і сказаў яму: «Ідзі за мною». Ён устаў і пайшоў за ім. І калі Езус сядзеў за сталом у доме, шмат мытнікаў і грэшнікаў прыйшло і села за стол з ім і вучнямі ягонымі. Убачыўшы гэта, фарысеі казалі вучням яго: «Чаму настаўнік ваш есць і п'е разам з мытнікамі і грэшнікамі?» Езус жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Не здаровым патрэбны лекар, але хворым. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я не прыйшоў клікаць праведнікаў, але грэшнікаў». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Милане в Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня у Евангелии мы чуем про покликание апостола Матвея. Езус Христос вельми простыми, але вельми глибокими словами «Иди за мной» змяніў жыццё мытніка Матвея. Матвей, мытнік, чалавек, які быў адкінуты сваімі суайчыннікамі, якія глядзелі на яго з пагардай, лічылі яго вялікім грэшнікам. Гэты чалавек сустракаецца з міласэрнасцю, і настаўнік кліча яго ісці за ім. Браты і сёстры, сённяшні фрагмент Євангелія менавіта гаворыць нам пра позірк Езуса Христа. Калі Езус праходзіў, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні. Позірк, які не асуджае, але наадварот запрашае. Усе, хто бачылі Матвея,
бачылі ў ім мытніка, грэшніка. Езус жа убачыў ім чалавека, стварэнне Божае, таго, хто прагнуў любові і міласэрнасці. Дорогие браты і сёстры, таксама і нас кліча Єсус Христос. Таксама да кожнага з нас Ён звяртаецца і кажа: «Ідзі за мной». Можа, не чуем мы наўпрост гэтыя словы ў якісьці канкрэтны момант свайго жыцця, але у глыбіні сэрца Езус кліча нас. Езус кліча, каб мы ішлі за ім, каб мы пакінулі ўсё тое, да чаго мы прывязаны ў нашым зямным жыцці, і прысвяцілі сваё жыццё Яму, прысвяцілі сваё жыццё справе навяртання, перш за ўсё, справе навяртання і служэння іншаму чалавеку. І, браты і сёстры, Езус няспынна заклікае нас ісці за ім. То значыць, быць падобнымі да Яго. А ўсё жыццё Езуса, все Яго дзеянні – гэта дзеянні поўныя любові, міласэрнасці і спагады да іншага чалавека. В той жа час Езус не чакае ад нас таго, каб мы былі дасканалымі, толькі потом кліча нас, каб нас паклікаць. Але так, як сёння Евангелие, Езус звяртаецца да грэшніка і кажа: «Пайдзі за мной». І гэтыя словы змянілі яго жыццё. Зусім інакш глядзелі фарысеі, якія асуджалі Езуса Хрыста за тое, што Ён сеў за стол разам з грэшнікамі. Але Езус зноў жа, звяртаючыся да іх, кажа: «Не здаровым патрэбны лекар, але хворым». І, дарагія браты і сёстры, Езус таксама тут кажа пра кожнага з нас, бо кожны з нас у сваім сэрцы мае раны граху. І Езус Христос хоча гэтыя раны аздаравіць, таму заклікае нас пайсці за ім. І, браты і сёстры, і вельмі важна, каб мы не баяліся сказаць Езусу Христу так, адказаць на гэты заклік і сапраўды стаць на гэты шлях навяртання і ісці за Христом. Мы павінны адкрыць сваё сэрца на гэтае пакліканне, якім адорвае кожнага з нас Езус Христос, пакліканне да святасці, да таго, каб станавіцца падобнымі да нашага настаўніка Езуса Христа, да таго, каб ісці за ім з даверам і без усялякай боязі. І, браты і сёстры, менавіта любоў дазволіла Езусу Христу сесці разам з грэшнікамі, мытнікамі за адзін стол. І таксама Езус хоча, каб мы, таксама поўныя любові, глядзелі на іншых з міласэрнасцю, каб мы распалілі гэтую любоў у нашых сэрцах, каб мы глядзелі на іншых не так, як гэта рабілі фарысеі і бачылі толькі грахі і слабасці, але каб мы глядзелі на іншага чалавека і хацелі, каб ён таксама сустрэўся з Христом, каб ён таксама пачуў гэты заклік Христа і адказаў на яго. Езус сёння кажа: «Не хачу ахвяры, але міласэрнасці хачу, а не ахвяры». Менавіта міласэрнасць і любоў тое, чаго найбольш ад нас чакае Езус Христос. Браты і сёстры, няхай словы сённяшняга Євангелія адновіць нашыя сэрцы, дапаможа нам распазнаць гэты голас Христа ў сваім жыцці, які заклікае нас да жыцця ў любові, у міласэрнасці, і каб мы сапраўды на гэты заклік адказалі пазітыўна, каб мы сапраўды імкнуліся ісці за Христом у нашым паўсядзённым жыцці. Амен. Да Бога, які ў найсвяцейшым сэрцы Езуса Христа, зраненым нашымі грахамі, дае пазнаць свету сваю любоў, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за Касцёл Божий, каб, абвяшчаючы добрую навіну, паказваў свету дабрыню і любоў Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб праз сваю паслугу ён будаваў Христове валадарства на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб пакліканнях да святарства і законнага жыцця, каб заўсёды былі тыя, хто будзе аддана абвяшчаць свету любоў Бога да людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молимся за тяжко хворых и помирающих, каб яны могли принять комунію святую як задаток будучай хвалы. Цябе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за святой памяти Аполлонию Мисевича, Петра Бернацка, так само за святой памяти Владислава Мороза ў трэці месяц пасля яго смерти. Каб милосердный Бог прыняў іх у свое небесное валадарство, Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, на гэтай святой літургіі, каб мы умели дзякаваць Богу за яго любоў да кожнага чалавека. Цябе просим. Пане Езу Хрысте, які любоў учыніў найбольшай запаведзю, выслухай малітвы Твайго касцёла і учыні, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Amen. Серця Христова, милость горяча, да Тебе мольбы наши несем, хоть мы и вельми грешны, однако же честь найглибішу Тебе даем, не выпускай же Ты з ласки нас, да будь ратунком у кожний час. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже, милосердный Ойче, у своей безмежной любови и добрыни Ты спасал нам Твоего одинородного Сына. Дай, каб мы поеднанные з Им могли принести Тебе належную ахвяру праз Христа Пана нашего. Amen. Ан з вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраменты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сина, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі, досконалі його у любові разом з Папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоєї ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханьолом и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць его супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты войшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе оздоровлена душа моя. По Твоей приходим двери, щирим сердцем полны веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый из неба. Зразуміць нам трудно гэта, каб Сын Божий, збаўца свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва, і ў хостыі жыў праўдзіва. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб свое тело, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа, Ты для грэшных справядлівы і для добрых літасцівы. О, Єзу, гости, пісню хвали прийми і будь прославлений тепер і навіки. І будь прославлений тепер і навіки. О, Єзу, Пане мой, прагну я жить с Тобой. Єзу, я Твой завжди, тепер і навіки. О, Єзу, Боже мой, збавця душі моєї, в серці моїм живі, тепер і навіки. Молимся. Ласкавый Отче, нехай этот сакрамент Твоей любови приведе нас до Твоего Сына, каб мы, наполненные святою любовью, могли бачить Его у наших ближних, які живі і владарить на віки вечные. Амин. Дякую всім за супольну молитву. Тепер буде виставлено святейшого сакраменту і помолимся літанії до найсвятейшого серця Пана Єзуса. О, найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить моцы нас ворожия, успоможи
Єдиний у Тройці, Бог святий, Тебе хвала во всі віки. Коли закончиться наш шлях земли, у володарство свое прими. Амен. Kyrie eleison, Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójca, Jedyny Boże, serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchom Świętym stworzone, serca Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, serca Jezusa bezmierznej wieliczy, serca Jezusa świętynia Boga, serca Jezusa sieliba Najwyższego, serca Jezusa domie Bożej brama nieba, serca Jezusa pełniejsze wogniszcza miłości, serca Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, serca Jezusa dobroci i lubowi pełnej, serca Jezusa u всіх cnotów глибиня бездонная, serce Jezusa wszelakej chwały najdostojniejsze, serce Jezusa władary zjednania wszystkich serców, serce Jezusa, u jakiemu się skarby mądrości i umielości, serce Jezusa, u jakiemu się pełnota bóstwa, serce Jezusa upodobania Ojca Niebiesnego, serce Jezusa z pełnoty jakiego my się otrzymali, serce Jezusa praga od wiecznych wyszyniów, serce Jezusa cierpliwej wielkiej miłosierności, serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracają, serce Jezusa granica życia i świętości, serce Jezusa miłosierdzie za grzechy nasze, serce Jezusa napełnione zniewagami, serce Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, serce Jezusa dzidaj probite, serce Jezusa granica wszelkiego ucieszenia, serce Jezusa życie i wskrzeszenie nasze, serce Jezusa supokoi i pojednanie nasze, serce Jezusa żywa jak wiara za grzechy nasze, serce Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewają, serce Jezusa nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje, serce Jezusa radość wszystkich świętych, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Jezu cichy i pokorny sercem, молим się, всемогутный wieczny Boże, глянь на serce najmilejszego Syna swojego, na chwalu i ofiarę, jaką On składaje Tobie za nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im u imię Syna swojego Jezusa Chrysta, i z Tobою żywie władarić na wieki wieczne. O Jezu, najmilejszy Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь na tych, kto pokorno schyляется do podnóża Twojego ołtara. Ми Твоя власність, і Тобі належить хочемо. Сегодня каждый из нас щиро отдается на святейшему сердцу Твоему, как еще больше з'єднаться с Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласкавейший, и притули всіх до святого сердца Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але и сынам марнотравным, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тых, хто помилковать и праз незгоду отлучился от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, каб хутко настала одна учарня и один пастырь.
одари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой і згоду, учини, каб на ўсёй зямлі, ад краю до краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Йому хвала і пашана навіки. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Panie Boże, daj nam godno прославлять укритого на святейшем сакраменте Твоего Сына, який був забитий за нас, як ягня, каб ми могли оглядать Його у вечной хвале, який живе и владарить на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Ангел Панський звістував Панні
Pańska, niechże mi się stanie.